пачобнікі і абрад на вячоркі да Святланы. Ад шчодрае нівы, ад роднай зямліцы мы хочам у пояс нізка вам пакланіцца. Здароўя і шчасця мы вам жадаем. Песні нашых бабуль мы для вас праспяваем. Свята Вялікдзень заўсёды адзначалі з году ў год у вёсцы Раеўшчына Маладзечанскага раёна. Да яго вельмі старанна рыхтаваліся, прыбіралі ў хатах, на падворках, таксама аддавалася вялікае значэнне рыхтаванню святочнай ежы. А атрыбутам свята заўсёды было чырвонае свянцонае яйка, якім і пачыналі застолле. А на стале былі разнастайныя стравы, святочныя, верашчака з блінамі, каўбасы сялянскія, мяса, запечанае ў печы, і таксама пірагі, якія выпякаліся ў печы. А пасля застолля працягвалі свята на вуліцы, ішлі сем'ямі, гулялі ў розныя гульні з яйкамі, у біткі, качанне яек з горкі. А ўвечары працягвалі свята валачобнікі. Мае жанчынкі даражэнькія, сягоння таксама з вамі пойдзем у валачобнікі. Пойдзем, Пойдзем, пойдзем. А да каго мы пойдзем? Да Святланы. О, да Святланы. Пойдем, жанчынкі, пойдем тады да Святланы. Тук-тук-тук. Паважаная гаспадынечка, дазвольце вас са святам павіншаваць, ды вам велікодныя песні сёння праспяваць, каб у вас здароўе і шчасце таму, хто ў гэтым даму. А яшчэ ўсяго вам добрага і найлепшага, і каб у вас ніва была ўрадліва. І мы зараз сягоння вам праспяваем велікодныя дзве песні. Ой, калі ласка, жанчынкі, заходзьце, заходзьце. Паспявайце мне песні тут, паспявайце ў маёй хаце. На першы дзень, на Вялікдзень, маці сына ў свет пусціла. Хрыстос васкрэс, Хрыстос васкрэс, Хрыстос васкрэс. На першы дзень свет пусціла, на другі дзень шукаць пайшла. Хрыстос васкрэс, Хрыстос васкрэс, Хрыстос васкрэс. Прайшла поле і другое, на трэцяе прытупала. Хрыстос васкрэс, Хрыстос васкрэс, Хрыстос васкрэс. На трэцяе прытупала, трох ангелаў спатыкала. Хрыстос васкрэс, Хрыстос васкрэс, Хрыстос васкрэс. Вы, ангелы, дзеці мае, ці бачылі сына майго? Хрыстос васкрэс, Хрыстос васкрэс, Хрыстос васкрэс. Адзін сказаў, што не бачыў, другі сказаў, не сустракаў. Хрыстос васкрэс, Хрыстос васкрэс, Хрыстос васкрэс. Трэці прызнаўся, сам там быў, ад ворагаў яго збавіў. Хрыстос васкрэс, Хрыстос васкрэс, Хрыстос васкрэс. А ці дома, пане гаспадару, Хрыстос васкрэс, Сын Божы? Няма дома, пайшоў у поле, Хрыстос васкрэс, Сын Божы. Пайшоў у поле жыта глядаць, Хрыстос васкрэс, Сын Божы. Жыта глядаць, Вялікдзень сустракаць, Хрыстос воскрес, Сын Божы. Паважаная гаспадыня. Гаспадынечка, а дзе ж ваш сёння гаспадар, чамусь яго не відаць? Ай, недзе швындаецца па вёсцы. Недзе, можа, да кумы зайшоў, да там па чарцы ганяюць, да свята сустракаюць, а можа, да якой кабеты. А мы, валачобнікі, людзі добрыя, не часта ходзім, нямнога просім, адзін разочак ды ў гадочак. Кожнаму пяўцу дайце па яйцу, а насільшчыку шост каўбас ды ў запас і кусок сала, каб душа яшчэ наша спявала. О, які прыгожы, яка арзінка, Вось якія вам прысмакі. каўбаса і сала, каб душа спявала. Вось вам тут Сыр ды сыр да пірог, каб не ведалі ні Ай, смутку, ні трывог. Дзякуй, дзякуй, якое ўсё прыгожае, ды поўную карзіну. Ай-яй-я, дзякуй, дзякуй вам. Ну, жанчынкі, а цяпер запрашаю вас на вячоркі. Каб весялей жылося ў хаце, прымай гасцей, сясцёр і брацей. Ды не шкадуй, а даставай духмяны з печы каравай. Ніхто не стане сумнявацца, каб і на ночку тут застацца. О, які прыгожы каравай, такая вы гаспадынька добрая, такі прыгожы смачны каравай спяклі. Дзякуй, дзякуй, гаспадынечка, за пачастункі, за каравай. Праходзьце, жанчынкі, будзем свята сустракаць. Дзякуй, дзякуй. Праходзьце, частуйцеся. О, які прыгожы стол сёння ў вас, аж сколькі прысмакаў розных, а як у хаце добра прыбрана, да свята рыхтаваліся, відаць, з цэлы тыдзень. Відаць, вы добрая гаспадынька, Святлана. Вельмі смачна ўсяго нагатавалі. Мы вельмі ўдзячны вам, што нас запрасілі на вячоркі. Ой, мае даражэнькія, і радасна, і сумна становіцца. Зусім, здаецца, нядаўна самі былі маладымі, а ўжо і дзеці нашы выраслі, і ўнукаў дачакаліся. А якія песні ў Раеўшчыне спявалі? Вельмі добрыя, прыгожыя песні, яны зараз да нас перайшлі, гэтыя песні. Калі ішлі жанчыны на працу, ці на розных святах ды на вяселлях спявалі розныя беларускія народныя і абрадавыя песні. Яны нам іх перадалі. І мы сёння будзем працягваць гэтыя песні, спяваць і ўспамінаць нашых маці, бабуляў, нашых прабабуляў, суседак, якія жылі раней да нас у вёсцы Раеўшчына. І вось такую песню прыгожую у нас жанчыны спявалі, нашы маці, бабулі, «Шумяць вербы». То давайте мы зараз яе успомнім і праспяваем. Шумяць вербы каля грэблі, што я пасадзіла. Няма ж майго міленькага, што я палюбіла. Няма ж майго міленькага, што я палюбіла. Няма ж яго і не будзе, паехаў у Адэсу. А мне сказаў: расці, дзеўка, да майго прыезду. А мне сказаў: расці, дзеўка, да майго прыезду. Расла дзеўка, расла красна, расці перастала. Ждала, ждала міленькага, ды. Така ваша доля. Полюбила миленького при месяце стоя. Полюбила миленького при месяце стоя. А якія абрадавыя песні прыгожыя у нас спявалі нашы маці і бабулі. Калі прыходзілі цёплыя дзянёчкі, наступала вясна, то прыляталі птушачкі з выраю. На свята саракі заўсёды нашы жанчыны збіраліся ля вёскі, ля сажалкі і затым ішлі на Красулішыну гару, спявалі адтуль абрадавыя веснавыя песні. Гэта было на свята саракі, як казалі ў народзе, у гэты дзень прылятае 40 выраяў птушак. То такую песню спявалі, давайте вспомним её: «Ой, бяроза белая». Ой, бяроза белая, чаму ж ты не зелена? Ой, бяроза белая, чаму ж ты не зелена? Як жа мне зялёна, девочка сына купала. Ой, Яна купала, девочка сына купала. Яна купала, плакала, где я малое попала. Яна купала, плакала, где я малое попала. Ой, кіну рыну пярыну, сама поеду в краіну. Ой, кіну рыну пярыну, сама поеду в краіну. Там мяне хлопцы не знаюць, за девочку посчитают. Там мяне хлопцы не знаюць, за девочку посчитают. А калі наставаў час жніва, то нашы жанчынкі, маці, нашы бабулі, суседкі ішлі з сярпамі на свае палоскі, жынаць жыта і пшанічку. То заўсёды пры гэтым спявалі жніўныя абрадавыя песні. А сярод іх была вельмі прыгожая песня «Раўное поле». Давайте мы гэту зараз песню і праспяваем. О, як вы прыгожа спяваеце, жанчынкі. Дзякуй, што вы зайшліся да мяне ў госці, ой, разам будзем святкаваць. І песні спяваць. Раўное поле, раўное, там родзіць жыта буйное. Раўное поле, раўное, там родзіць жыта буйное. А у тым жыце рутачка, яго палола дзявачка. А у тым жыце. Пасля збору ўраджаю заўсёды ўвосень гулялі вяселлі. То хлопец, які жаніўся з нашай вёскі Раюшчына, жаніўся тады. То спявалі для яго песню «Едь, малойчык, не пазніся». Гэта я ўспомніла, як майго мужа брат Сцяпан жаніўся, і для яго жанчыны прыйшлі, нашы дзве бабулькі, і спявалі песні «Едь, малойчык, не пазніся». А ён кажа: «А куды гэта я должен пазніцца? Я ж да дзеўкі сваёй еду, я не буду пазніцца». Ну і гэту песню спявалі, а для дзяўчыны заўсёды спявалі песню, якая выходзіла замуж з вёскі Раюшчына: «Палажу платку праз сенажатку». Гэту песню мы спявалі для нашай Ірыны, якая замуж выходзіла, якая радзілася і вырасла ў нашай вёсцы Раюшчына, а яна моя суседка. Вось я і помню, як бабулькі нашы маці і спявалі для яе песню «Палажу платку праз сенажатку». То зараз мы гэтыя песні з вами і праспяваем, і ўспомнім іх, і вельмі прыгожыя песні гэтыя і праспяваем. Ой, едь, малойчык, едь, не пазніся, едь, не пазніся. Ой, едь, малойчык, едь, не пазніся, едь, не пазніся. На полдорожки не становися, не становись. На полдорожки не становися, не становись. Твоя вячэрка парахом не пала, парахом не пала. Твоя вячэрка парахом не пала, парахом не пала. Твоя девачка другому не стала, другому не стала. Твоя девачка другому не стала, другому не стала. А моя вячэрка накрыта талеркай, накрыта талеркай. А моя вячэрка накрыта талеркай, накрыта талеркай. А моя девачка запіта гарэлкай, запіта гарэлкай. А моя девачка запіта гарэлкай, запіта гарэлкай. Для маёй девачки стоять кухарки, стоять кухарки. Для моей девачки стоять кухарки, стоять кухарки. Для маёй вячэркі сядзяць байшанкі, сядзяць байшанкі. Для моей вячэркі сядзяць байшанкі, сядзяць байшан. Ой, а яшчэ пасля яшчэ ў нас у вёсцы была такая варажба, то пра яе раскажа Ірына Івановна. Ей варажылі ў час вяселля, як дзеўка выходзіла замуж, як наша Ірыначка выходзіла замуж. Калі ласка, А Ірына мае ж Івановна. вы жанчыначкі, а мае ж вы кабетачкі. Раскажу ж, як я замуж выходзіла. Праспявалі мае суседкі песні і жартоўныя, і вясёлыя, і жаласныя. Ну і начали мяне адпраўляць ужо да жаніха, а потым кажуць: «Слухай, Ірына, але ж патрэбна, каб ты паваражыла». Я кажу: «А цётачкі, а родненькія, дык я ж не ўмею». «Не ўмееш — навучым, не хочаш — заставім. Бяры вось ніткі, бяры шпульку нітак, наматывай один конец на палец, а другую шпульку выкідай, як будзеш ехаць, каб эта шпулька доўга-доўга цягнулася. А яшчэ такі наказ, каб ты да свайго жениха стоячы стаяла». Я говорю: «Родненькія А на чым мае». ехала? На аўтобусе. Тады ж аўтобусы ж былі. Ну, На якім аўтобусе? Ты, напэўна, на кані і забылася, што ехала. Не, Валечка, гэта ўжо было ў 70-е гады. А, тады ужо ехалі на аўтобусе. На аўтобусе Ну, добра. ехалі. І каб ты Прабачце. стоячы ехала. Я кажу: «А родненькія ж мае, цётачкі ж вы мае, як жа стоячы, калі ж 40 кіલોметраў?» «Нічога, маладая, вытрываеш». Ну я ж так і зрабіла. Зато ж замуж ішла. Ну, а чаму ж вы сказалі, каб я варажыла? А што ж ты замуж выходзіш, а мы ж хочам, каб нашы і дачушкі, і суседкі ў дзеўках не засядзеліся, каб замуж пайшлі. Вось. І вы знаеце што? За мной аж сем дзяўчат з нашай вёскі замуж пайшло. Вось і не вера гэтая. О, як было, о, як было. Трэба рабіць. Ой, Ірына, як табе добра. А я раскажу, жанчынкі, як я замуж выходзіла, як мне мае дзяўчаты вянок плялі. А две бабулькі сядзелі на куце і спявалі песні. І кажуць, што зараз я павінна была заплакаць. А чаго ж мне плакаць? Я ж замуж за каханага чалавека выходжу. Чаго ж мне плакаць? За свайго Міколу замуж ішла. Я смяюся, а яны одну песню пропели, другую. А я смяюся, а тады ж трэцюю як запели, я як загалашу, не могу остановиться, так галашу. А яны смяюцца. Во як было ў мяне. Ну, давайце Давайце частуйцеся, жанчынкі, частуйцеся, давайце будзем свята сустракаць. Яшчэ ж песеньку одну праспяваем вясельную. Палажу кладку пра сенажатку. Палажу кладку пра сенажатку, ды пайду. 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 Ой, пайду, пайду, мая мамачка, ад цябе. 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 Нарадзілася, нарадзілася я ў цябе. Нахадзілася, нарадзілася я ў цябе. Нарадзілася, нарадзілася я ў цябе. Нахадзілася, нарадзілася я ў цябе. Буду хадзіць, буду рабіць не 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 ў цябе. Будзе славачка чужой мамачцы, не табе. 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 У-у-у! Жанчынкі, давайце, частуйцеся. Дзякуем, дзякуем. Дзякую. А ў канцы вяселля заўсёды спявалі песні для сватоў. То і зараз мы ўспомнім песню для сватоў, якую спявалі ў нашай Раеўшчыне. «Едьце, сваты». Давайце зараз мы яе і праспяваем. Едьце, сваты, з Богам дамоў, бо вы нам надаелі. Едьце, сваты, з Богам дамоў, бо вы нам надаелі. Бо вы нам надаелі, коні салому паелі. Бо вы нам надаелі, коні салому паелі. І Кабылку за грыўку, а коніка за хвасток. Кабылку за грыўку, а коніка за хвасток. А коніка за хвасток, пацягніце пад масток. А коніка за хвасток, пацягніце пад масток. Едзьце, сваты, з Богам дамоў! Поехали. Бо вы нам надоели. Каб доля была шчаслівай, каб поле было ўрадлівым, а ў гэтым куточку няхай будзе весела, і сытна, і мірна, і песенна. Няхай лёс вас ад бед уратуе, зязюля шмат год накукуе. Бывайце здаровы, у шчасці жывіце, а народныя песні заўсёды любіце. Вас вітаў народны фальклорна-этнаграфічны ансамбль «Крынічанька». Кіраўнік Ванда Данілевіч.